На гэтым графіку вы бачыце, што ў сярэднявеччы ніхто ведзьмаў не паліў. Калі вы паглядзіце, то вы пабачыце, што гэта рыса менавіта цывілізаванага 17 стагоддзя. Менавіта ў той час спалілі каля 100 тысячаў людзей у Еўропе. І калі вы так паглядзіце, то перыяды, калі падымаецца ўзровень паляванняў на ведзьмаў, гэта менавіта перыяды буйных войнаў або нейкіх паўстанняў супраць каталіцкай царквы. Напрыклад, вось тут у 15 стагоддзі ўпершыню пачынаюць у Польшчы паліць людзей, гэта палілі гусітаў, якія паўсталі супраць папы. Але ўвогуле-то ў 17 стагоддзі пратэстанты спалілі не менш людзей, чым каталікі. Ну а што ж сярэднявечча? А ў сярэднявеччы недзе ў 11 стагоддзі папа рымскі праактыўна адмаўляе існаванне чараў і, напрыклад, наўпрост просіць караля Даніі прыпыніць пераследаваць чараўнікоў, бо гэта нейкі забабон увогуле. У 13 стагоддзі, напрыклад, манахі-дамінікане прыносяць у Польшчу такую протаалхімію свайго кшталту. У караля Ягайлы, напрыклад, ёсць пры двары на Вавеле свой астролаг. Да 15 стагоддзя ўвогуле не было ідэі, што чалавек можа ўступіць у нейкі пакт з д'яблам, напрыклад. Яшчэ ў 16 стагоддзі нармальна, што пры дварах каралёў працуюць нейкія чараўнікі. Напрыклад, паглядзіце на Сігізмунда Аўгуста, заснавальніка Рэчы Паспалітай у 16 стагоддзі. Пры ягоным двары было дужа шмат чараўнікоў, розных алхімікаў. Ну і, дарэчы, інквізіцыя, яна была фактычна найлепшай надзеяй чалавека, якога ў той час асудзілі за чары, бо інквізіцыя падыходзіла да справы значна больш гуманна, чым свецкі гарадскі суд, які судзіў гэтую бядовую чараўніцу ці чараўніка. І людзі ўвогуле імкнуліся, каб менавіта суд касцёла, суд рэлігійны разглядаў іхнюю справу, калі іх абвінавачвалі ў чарах.